Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Панёс у КДБ хадайніцтва паручальніцтва за кандыдата ў прэзідэнты, прэтэндэнта ў кандыдаты Віктара Бабарыку і апынуўся спачатку на Акрэсціна, а потым у ізалятары ў Жодзіна. Вось такі шлях прайшоў дизайнер Александр Василевич. Не дизайнер. Не дизайнер? Не дизайнер. Тады скажем коротко. Вядомы ўсім Александр Василевич. Окей, дзякую. Александр, все ж таки, калі верыць прысуду, то вы ішлі ля КДБ і гучна ва ўсе бакі крычалі свабоду Бабарыка. Навошта вы такім чынам парушалі грамадскі парадак? Ну, гэта такая даволі смешная гісторыя, таму што не крычаў, просто мы з маёй, ну, скажем так, калегай Жені Сугак, якая рэдактарка Вільджмі, які, дарэчы, да якога няма, на жаль, доступа дасюль, да. І сузаснавальнікам якога вы з'яўляецеся? І сузаснавальнікам якога я таксама з'яўляюсь. Я паміж сустрэчамі рашыў хутка заехаць і падаць гэтае хадатайства, да. Калі мы падыходзілі да КДБ, там нікога не было зусім, да, просто дзвер у сцяне, ну, калі вы ведаеце, прыёмная, ці яна там называецца, да. Мы зайшлі, там стаялі там два супрацоўнікі, ахова, нам показали, ну, я говорю, добрый день, мы там пришли подать ходатайніцтва, все, нам показали, заходьте направо, мы зайшли направо, там сидели яшчэ некалькі хлопцаў у нейкай военной форме, да. Яны сказали, проходьте далей, провели нас про коридор, яшчэ нейкія хлопцы в форме, да, і завели нас в аўтазак. Ніхто нічога не крычаў, людзей там не было, мітынгу не было. Ну і мы селі ў гэта аўтазак. У аўтазаку так адбылося, што там нават былі мае знаёмыя, добра знаёмыя, але, ну, скажем так, все прыстойныя людзі. Нас завезлі ў РУВД Фрунзенскага раёну, там усе стаялі ў спартовай залі, галавой да сцяны. Ну, гэта зараз гэты працэс праходзяць многія людзі. Ну, і потым, мне падаецца, з 10 чалавек 7 адпусцілі, а нас траіх, ну, мяне і яшчэ двух хлопцаў затрымалі. Я апынуўся на Акрэсціна, а потым нас праз тыдзень перавялі у Жодзіна. Всё, такая звычайная бытавая гісторыя. Яна была, можа, неяк, ну, вельмі дзіўнай, беларуса, да, пару тыдняў таму, да, як я зразумеў. Але праз гэтае, але не толькі праз гэтае, але пра больш нейкія страшныя балючыя рэчы зараз праходзіць, ну, некалькі тысячаў беларусаў. І таму цяпер это не выклікае ні ў кога ніякага здзіўлення. Мне цікава, ось, все ж таки быў суд. І вось падчас суда вы спрабавалі давесці, што нічога вы не крычалі, там, вот, што... Конечно, ну, я ж не ідыёт крычаць па пустым будынкам КДБ, там, ну, нават нешта, да. Задача і мэта была даволі простой, пакінуць хадатайніцтва і з'ехаць далей на сустрэчу. Потым у мяне была вячэра запланаваная з жонкай, ну, але ж у мяне не атрымалася, ўсё прыйшлося адмяніць і 2 тыдні правесці ў розных месцах. Гэта, конечно, бессэнсоўны экспірыенс, ну, цікавы, магчыма, але абсалютна бессэнсоўны. І гісторыя такая, што у мяне нават была сведка, якую адпусцілі, ось Евгения Сугак, яе ж адпусцілі з РОВД, да, і яна прысутнічала на судзе. Суд у мяне адбываўся па скайпу, я сидзеў прям у Акрэсціна, да, у адным з кабінетаў, да, там паставілі кампутер, і вось мяне судзілі. І сведка ўсё дакладна распавяла, тое самае, што распавёў я. Ну, але ж вы ведаеце, як это адбываецца, што там вырашылі, што
Ні я не правы, ні сведка, а нейкія міліцыянеры, якіх я нават не бачу, яны на судзе не былі, не прысутнічалі. Ну і мне прысудзілі 14 сутак. Астатнім маім калегам па камеры ці па хаце, як гэта там называюць, прысудзілі 15 сутак. Ну мне, я так зразумеў, 14, таму што у мяне малое дзіцё. Ага. Срэзалі мне. Да, то есть да вас мне яшчэ так адзін дзень. паблажліва Ну, паставіліся. конечно. Можна я от крыху вярнуся, можа быць, ну можа збочу, але ўсё ж таки вот зараз мы слухаем там часам афіцыйныя тэлеканалы, нам ужо рассказывалі учора про тое, што оказывается вот усе гэтыя пратэсты, всіх гэтых баевікоў, алкаголікаў і наркаманаў арганізавалі і фінансуе штаб Бабарыкі. Да гэтага мы чулі про тое, што Бабарыка гэта там хацеў прадаць краіну Расіі, тут невядома што ўтварыць і гэтак далей. І вось вы свядомы беларус, як любіць са здзеклівай інтанацыяй казаць гарант нашай, там сказаць, канстытуцыі і незалежнасці. А вот вы чалавек, які увесь пра-беларускі панеслі за такога вось хадайніцтва. Вот як такое можа быць? За якога такога? Вот. За Віктора? Да. Так я ж яго ведаю. Як вы ведаеце, у мяне ёсць з сябрамі галерэя сучаснага мастацтва нескладовая, мы карацей раней сустракаліся, да? Таму што вы ж ведаеце, што у Віктора Бабарыка, ён калі быў узначальваў Белгазпромбанк, ён же адчыніў ОК-16, да? І нам было што абмеркаваць наконт патэнцыйна сумесных там праектаў, да? В якіх мы хацелі там удзейнічаць. Ну, таму з майго боку было зусім зразумела, ну, што я, калі я ведаю чалавека, я ведаю, што ён прыстойны чалавек, да, чаму б не занесці за яго хадатайніцтва, да. Калі б вас, міцер, можа, зачынілі, за вас бы занёс. Як і за шмат людзей, якіх я ведаю. Каго-то больш добра, каго-то менш добра, да, але я вас подводзіў да той думкі, вот вы верыце вот ва ўсі гэтыя вот абвінавачанні, якія гучаць і на канкрэтна Віктару Бабарыку, вот про гэтую там, што агент Крамля, які хацеў тут здаць краіну і з незалежнасцю разам, і вот пра штаб, які зараз вот все это арганізоўвае. У мяне ёсць звычайны прынцып. Па людзях трэба судзіць па іх, па таму, што яны робяць, да. Вось калі было пытанне, гэта бясконцае пра Бабарыку, наконт таго, пра расійскі ён ці не. Давайте паглядзім, што гэты чалавек зрабіў. Я ў свой час прысутнічаў, калі, памятаеце, ён дапамог выдаць беларускамоўнае выданне «Алексіевіч». Да? Ці будзе гэта рабіць прарасійскі чалавек, як вы лічыце? Ну, на ваш погляд. Это быў такі хітры шматхадовачка Крымля. Шматхадовачка Кремля выдаваць беларускамоўнае выданне нобелеўскага беларускага лаўрэата. Гэта цікава, да? І раздаваць, раскідахаць яго па ўсім бібліятэкам краіны. Ну, окей, да. Ці гэтая гісторыя з вяртаннем спадчыны Суціна, да, парыжскай школы ў Беларусь, да. Ну, калі б усе былі такімі прамаскоўскімі, прамаскальскімі, так было б цудоўна ў гэтай краіне, да? Калі б все нешта вярталі, все бы куплялі Біблію Францыска Скарыны і вярталі ў краіну там, да? Так гэта было, гэта было б цудоўна, на мой погляд, да? Таму, калі мы лічым па таму, што чалавек робіць, да? І калі мы глядзім на гэтае, да? Я у гэта не веру. Ну, то, што ён там прамаскоўскі ці нешта яшчэ. А калі ўсе гавораць, што гэта ж Белгазпромбанк, да, ён же ж працуе на Расію. Так тут амаль што палова краіны працуе на Расію, да, калі паглядзець на торгово-эканамічныя зносіны на нашы з гэтай краіны, да. Што ўсе тыя працаўнікі, якія працуюць на Гродна-Азот, яны што, расійскія агенты ці те, хто працуе на іншых прадпрыемствах, якія належаць расійцам, да, яны што, маюць дачыненне да Расіі, да. Ну, гэта проста блюзнёрства ці глупства, як на мой погляд, да. А паколькі Беларусь калій пасылае шмат сваёй прадукцыі ў Кітай, то яны кітайскія агенты. Ну, напрыклад, да. Ну, это же стрэндж. І калі мы глядзім на ўсе гэтыя эканамічныя, мы ж ведаем, што ў нашай краіне дакалупацца можна да каго пажадаеш, да. Гэта зараз ведаюць амаль што ўсе, да. Гэта адбываецца кожны дзень, да. Таму, мне падаецца, да, те, хто хоць неяк разбіраецца ў тым, што адбываецца ў беларускай эканоміцы і
ці, хто працуе ў кампаніях, яны ў гэта не вераць. Ну, усім все зразумела. Ну да, і тут, канешне, пытаннічка, як кажуць, хто большы расійскі агент, той, хто выкупляе карціны дзесьці за мяжой і прывозіць іх у Беларусь, ці той, хто сцвярджае, што мы рускія са знакам якасці. Вернемся да вашых падзей, вашай жыццёвай такой бытавой, Давайте до бытовой. Цалкам нормальной жыццёвай сітуацыі з тым, як вы трапілі ў СІЗО. Якое было стаўленне? Да вас, мяне? вот, там на Крэсціна, потым у Жодзіна. Ну, ведаеце, там просто рознае стаўленне да розных катэгорый сутачнікаў, ці не ведаю, як іх там назваць. Вот вы які былі? Вы палітычны? Я быў палітычны. Да, я быў палітычны, і да палітычнаў, канешне, больш благое стаўленне, да. Нават была такая мэта, каб зрабіць нейкія сваркі паміж крымінальнікамі і падлітычнымі, да. Таму што, напрыклад, у палітычных больш жорсткія умовы былі ўтрымання. Тое, што я зараз чую, зараз гэтыя умовы яшчэ больш пагоршыліся. Ну, напрыклад, да, у палітычных усю ноч гарыць святло у хаце, у камеры, да, гарыць святло. 14 дзён всяго спатрэбілася. Но у палітычных забіраюць, ну, і у тых, хто з імі сядзіць, да, у них ёсць такая мэта, каб стравіць, да, крымінальнікаў, палітычных, алкашэй, бамжоў, каб яны гналі на палітычных. Але гэта не працуе, таму што, ну, наколькі я бачыў, да, крымінальнікі больш гоняць нават на ўладу ці міліцыю, чым нават палітычная. І яны яны вельмі добра разумеюць, што адбываецца, да. Крымінальнікам можна чытаць кнігі, да, напрыклад, але калі закідваюць палітычных, усе кнігі забіраюць з камеры, да. Крымінальнікам можна, ім даюць вату, хацеў сказаць, матрацы, да, на якіх можна, напрыклад, ляжаць днём, да, ці сядзець, да. У палітычных, калі ў камеры з'яўляюцца палітычныя, ўсё гэта забіраюць, да. І, ну, так по кожнаму пункту. Да палітычных спецыяльна закідваюць бомжей. Прычым яны ну, такія немытыя, з ушамі. Мы там, ну, калі мы грухаталі ў двері, гаварылі там, закіньце іх у пражарку, таму што у них вошы там, яны там, ну, там, памойце там, яшчэ што-небудзь, да. Ну, такі гавораць там, ну, пазней, это пазней расцягваецца на некалькі дзён, да. Што мы там рабілі? Мы разам, ну, з тымі, хто сядзіць разам з намі, ну, мылі бомжоў, заганялі іх там мыцца з пластиковых бутэлек, паліваеш іх там вадой, заставляеш іх сціраць там рэчы, ну, каб воні не стаяла, да, у камеры, да, ну, і каб яны там змылі там хоць неяк, да, там вошай нейкіх сваіх, ну, такие рабілі больш, што ли, спраяльную атмасферу, да. Але што рабілі ахоўнікі, яны менялі ўвесь час, кожныя 3 дні яны менялі камеры, дзе ты знаходзішся, і міксавалі людзей. Ну, калі ты ўжо так уладкаваў нейкае там себе жыццё больш-менш, да, на Крэсціна, да, праз 3 дні тебе закідваюць іншую там камеру, там, напрыклад, да. Таму, ну, адносіны да палітычных значна менш прыязныя, чым для алкашоў, напрыклад, да. Але, тым не менш, да, все гэта даволі, ну, калі закідваюць себе крымінальніку, ну, гэта цікава, але яны звычайна даволі цікавыя і нават прыстойныя людзі, да. У них, конечно, есть праблемы з алкаголем, там, ну, але там з мінулым, там, нечым яшчэ, але іх цікава паслухаць, і яны разумныя, ну, людзі, якіх хутчэй за ўсё у большасці выпадкаў ім трэба не садзіць іх на суткі, ім трэба дапамагаць, іх трэба там кагосьці падлячыць, да, каму псіхалагічна дапамагчы, каму уладкавацца на нейкую працу, да, ну, таму што гэта людзі, у якіх, ну, даволі цяжкія жыццёвыя абставіны зараз, да. Але, зразумела, у текучай сітуацыі усім прасцей закінуць іх проста на суткі ў чарговы раз, да, гэтых людзей, дзе яны ўвесь час, большую частку і знаходзяцца.
Потым нас перавялі ў Жодзіна. У Жодзін была больш рэжымная турма, да, там было, канешне, трохі прасцей, да. Ну, потому что, напрыклад, палітычных за тыдзень нас вывели на прагулку, ну, тому што шмат людзей паляць, я не палю, мне было прасцей. Але на прагулку вывели один раз толькі на Акрэсціна, да. Білі нейкага малога, памятаю, тоже ўначы там, ну, міліцыянты выходзілі з-пад камеры, ну, наколькі я зразумеў, там есть нейкія зоны, дзе няма камер, да, і, ну, таму што я з гэтым хлопцам потым ехаў у Тазаке, калі нас перавозілі за Акрэсціна у Жодзіна. Ну, ён адчуваў сябе нармальна, але тым не менш распавядаў, што гэта яго якраз збівалі ўначы. Ну і пакінулі на двары там на нейкі час. Ну і ўсё гэта звычайнае, мат, перамат, там маёрына, быў там нейкі лысы маёр, які ўвесь час мацерыўся, араў, ну такі, нават яго звалі там істэрычка, неяк так там была ў нас там, яго там мянушка, ну такія, карацей, людзі з такімі даволі, ну, страннымі паводзінамі, так скажем, ну, непрыемныя, скажем так. Але тым не менш, ты ж нармальны чалавек, ты уладкоўваеш нават там сваё жыццё, ты адчуваеш сябе добра, ты размаўляеш з людзьмі, ну як добра, наколькі это магчыма, разумееце, да. Палітычных зноў-такі першыя 2 дні не кармілі, ну, то есть не давалі ежы. Ежа там, канешне, так себе, вода зусім благая, таму што яна схлараваная вельмі моцна, да, піць яе цяжка, ну, але магчыма. Ну, гэта ж такое, выпрабаванні не такія ўжо нават цяжкія. Ну, то есть, вот наколькі для вас былі вот гэтыя умовы, ну, такімі шокавымі, ну, вы ж ўсё ж такі чалавек з бамонда, такі, прывыкшы да камфорта. Ну, я прывыкшы для камфорта, да, факт. Ну, слухайце, я ж не папаў у гатэль 5 зорак. Я разумеў, што я пападаю в які-нибудь хостел -5, да? З вельмі непрыемнымі людзьмі, якія ходзяць па калідоры, да? І, ну, поэтому у мяне такога, ну, не было там шоку ці яшчэ нечага. Гэта было, канешне, безумоўна, непрыемна і не трэба туды пападаць, да, гэта просто гублянне часу, на жаль, да, я просто згубіў там 2 тыдні свайго жыцця. Але калі ты уже там атрымаўся, нічога такога гіперстрашнага ў гэтым няма. Ну, гэта можна перажыць. Чаго больш за ўсё не хапала? Кніжак, безумоўна. Я люблю чытаць, я чытаю весь час, я чытаю нават некаму, якраз Вільджу калісьці распавядаў, што пад 100 кніг у год, і для мяне, ну, канешне, нічога не рабіць цяжка. Але мы размаўлялі там нешта, абмяркоўвалі розныя там рэчы з людзьмі. Нават калі закідывалі новых людзей, ну, яны ж хацелі так, ну, стварыць непрэальныя нейкія умовы, да, але гэта нават было цікава. Нам закінулі пару крымінальнікаў, і яны там расказвалі там пра жыццё ў Чыжоўцы, пра нейкую крымінальнае жыццё Менска, пра Грушаўку, Чыжоўку, там што, дзе, калі адбывалась. Ну, я з гэтым ніяк не сутыкаўся ў сваім жыцці, да, і мне, вось, напрыклад, гэта даволі было цікава паслухаць, да, все гэтыя роспаведы, ну, там, як ідзе жыццё у людзей, якіх ты не сустракаеш, конечно, безумоўна, кожны дзень. Таму, ну, з усяго трэба хоць нешта такое, разумееце, адшукаць, ну, хоць неяк цікавае, да. І, безумоўна, трэба ствараць прыязную атмасферу, да. Ну, дзякуй Богу, былі людзі, якія гэта разумелі і таксама прыкладалі намаганні, каб гэтая атмасфера была, ну, не такой сумнай, да, як яна магла бы быць. Адзін там з былых крымінальнікаў, якога забралі там, ну, скраў там пару фаустаў. Фаусты, это ведаеце, маленькія келихі бухла. Фауст, не, Фауст якраз такі гэта 0,7. Ну, не ведаю. Я уже могу памыляцца. Адышоў. Добры быў чувак з акцёрскімі добрымі дадзенымі. Пеў Высоцкага, чытаў Гёте. Круто. Ну, калі вось бачыш гэтых людзей, да, разумееш, што як зараз усе гавораць, што беларусы насамрэч неверагодныя, нават калі яны вельмі ў цяжкіх умовах і калі іх жыццё паламанае сапраўды. Неяк так?
Калі казаць пра ахову, ну пра супрацоўнікаў усіх гэтых вот пеніцытыарных устаноў, ці як яно правильно там кажацца, ўсё ж таки яны, вот калі браць іх стаўленне да вас палітычных, вас асабіста там, да прыкладу, дрэннае стаўленне вот з-за таго, што вот вы тут такі апазіцыянер, а я за дзеючую ўладу, ці таму што мне дазволена, што хачу, то і раблю. Вот у чым прычына, на ваш Як погляд? я мяркую? Да, вот ваше меркаванне. Слухайте, вы ж ведаеце пра гэта, я не памятаю, ельскі эксперымент, які, калі там, ну, дзелілі частку студэнтаў на ахоўнікаў, а частку на заключённых, да, і то, што адбывалася, што людзі, разумееце, калі людзей ставіць у такія умовы, да, і калі ім даваць бескантрольную там уладу, да, то частка людзей, ну, калі не зусім прыстойныя, так скажем, да, яны вельмі хутка скатываюцца да такого, ну, там, скотства, хамства, да, такіх адносін да іншых, да. Ёсць, конечно, частка людзей, якія, ну, у любых абставінах застаюцца людзьмі, да. Але гэта не той выпадак, да. Чаму гэта адбывалася? Я не ведаю, магчыма, гэта нейкі прыказ там быў, да. Ну, хутчэй за ўсё так і было, да. Безумоўна, ёсць такое, я там была такая гісторыя, што мне там давялося там паразмаўляць кое з кім і ну, наконт таго, што там адбываецца. Яны вераць свята у тое, што іх там асноўная мэта. Вось ведаеце тое, што з тэлебачання хутчэй за ўсё гучыць, да? Мы там захоўваем дзяржаву, там, мы не дапускаем Майдан. Ну, я там распавядаю, так вы ж яго зараз і робіце на вуліцах, ну, тое, што вы, ну, все, што адбываецца, да, гэта якраз таки к этому і вядзе. Ну, і пра Майдан ніхто, акрамя ўлады, нават не гаворыць. Все за мірную, гэта нават не супраціў, а просто за мірнае выказванне сваіх думак, да. Ну, і, але ж у них нейкая там праграма, да, прошыўка у галаве, да. І яны, ну, ось як ведаеце, большасць людзей могуць 1+1 атрымаць 2. А тут 1+1 ёсць, а ось 2 на выхадзе не атрымоўваецца, да. Крытычнае мысленне ў людзей адсутнейшае. Чаму? Таму што, разумееце, гэта цяжка, да. Яны гавораць, што у нас хутка пенсія там праз некалькі год, да. Я там нейкі крэдыт на кватэру там вельмі танны, да. Я ўжо хутка скончу гэта ўсё там, да. Я не хацеў бы гэта ўсё губляць, разумееце, да. Гэта людзі, якія самі, магчыма, забыл, як гэта слово по-беларуску, заложнікі, да, закладнікі, да, магчыма, ў нейкім плане гэтай сістэмы, але, ну, гэта ўсё, канешне, зразумела, але заўжды трэба заставацца чалавекам, разумееце, да. Можна не араць, можна не крычаць бясконца матам на жанчын, на людзей і не заниматься хернёй, а просто выконваць сваю працу, якая б она не была, да? Твае асобныя паводзіны — гэта твоё вырашэнне. Але ж, на жаль, на Крэсціна я такіх прыстойных людзей не ўбачу. С усмешкай сказаў ён, сумнай такой. Вы ўжо, ў прынцыпе, яшчэ вот першыя дні, так сказать, вот протеста 9-10 вы былі яшчэ там у Жодзіна. Калі ішлі затрыманні, да вас туды, да Жодзіна, пакуль вы там яшчэ былі, давезлі затрыманых? Ввогуле была інфармацыя пра тое, што адбываецца ў Мінску? Слухайте, там была такая палітыка, я думаю, зараз яна не працуе, але да нас увесь час стараліся дапускаць толькі людзей, якіх затрымалі даволі даўно, каб інфармацыя да нас ніяк не паступала, новая, свежая. Я нават даведаўся пра вось гэтую вялікую імпрэзу, якая адбылася на Бангалоры, там, да, там нешта з Ціхановскай, не памятаю, калі яна была, я даведаўся толькі на гэтым тыдні. Ці не на гэтым, можа, ці на выходных, ну, неяк так, калі я ўжо быў Жодзіна, да, гэтай інфармацыі ў нас не было. Тое, што атрымліваюць, ну, што вось вся гэта гісторыя з
амапам, з людзьмі на вуліцах, да, вот тое, што зараз адбываецца кожны дзень, мы даведаліся толькі у панядзелак, калі да нас у ноч закінулі з панядзелка на аўторак барысаўскіх хлопцаў з Барысава, якіх просто пахваталі. Самае смешнае, што іх пахваталі, ніхто там у плошчы не ўдзельнічаў, да? У Барысаве, я так зразумеў, там нешта таксама адбывалася, да? Але ўсе яны былі якраз такі, ну я так зразумею, амап хватаў тых, каго было прасцей схваціць, да? Ну яны так распавядалі. Адзін шоў з рэстарацыі дамой, там 50 метраў яму трэба было ісці, другі шоў з працы да хаты, там. Ну, толькі адзін там такі сталы дзядзька, дзед, там унук, ён сказаў, што яго схапілі, калі ён убачыў, калі амапавец збіваў жанчыну з дзіцём, і ён закрычаў, што ж вы гэта робіце, і его адразу асфальтам у пол паклалі і затрымалі адразу. Вось ён, магчыма, там быў з гэтых 5 чалавек. А потым з раніцы да нас закінулі яшчэ 10 малых, і вось яны якраз уже былі з Менску. Іх спачатку пратрымалі ў РУВД, і потым адразу закінулі ў Жодзіна. І яны ўжо былі збітыя, пару чалавек з іх былі збітыя моцна, і я выходзіў у гэты ж дзень. Ну, вечара. Я выходзіў увечара, і они закинули их з раніцы, ежы ім уже не далі, мы ім аддалі сваю пайку ўсю, каб яны там пад'елі, ну таму што іх трымалі ўсю ноч, да. З суседняй хаты там хлопцы адмовіліся, ну усе ад ежы, ну я маю на ўвазе ўсю камеру, ўсю хату, да, ад ежы адмовіліся, самі мы вырашылі, нафіга гэта рабіць. У нас такая была хата за эфектыўнасць, а не за гэты шоу. Ну, мы сказали, забирайте нашу ежу, самі паешце і нормально. Ось, быў яшчэ з намі адразу добры дзядзька Віктор, мы забыў яго прозвішча. Ён быў на галадоўцы, да, 14 дзён, его потым, дзякуй Богу, завезлі, выклікалі скорую, завезлі. Ну, але навіны мы узналі вельмі позна. Я, канешне, калі выйшаў, на мяне гэта ўсё такое, гэта інфармацыя, ну, ось, абрушэнне інфармацыйнага вакуума у мяне адбылося толькі ў апошні дзень маёй адсідкі, так я і назовем. І вот калі вы пачулі пра тое, што адбываецца, якая была рэакцыя? То есть вот ці поверылі вы і калі зразумелі, што вот мы ж прывыклі як да акцыі, выйшлі там у дзень там галасавання вечарам людзі на плошчу, іх там дубінкамі пагасілі, разагналі, ну як у 10-м годзе, да прыкладу, было. На гэтым усё і скончылася, а тут на табе вот такое, вот якое... Слухайте, я звычайны жыхар гэтай краіны, як і ўсе мы, да. Я разумею, што людзі хацяць сапраўды чеснага выбару, да. Ніхто бы не быў бы супраць, да, калі там дзеючая ўлада перамагла бы, але бы перамагла бы чесна. Таму што, ну, все бы прынялі гэта, да. Як бы гэтага ну, камусьці там хацелася, не хацелася, ці яшчэ неяк, да. Але людзі баяцца згубіць час. Людзі, усе амаль людзі, якія сустракаю, з кімі размаўляю, да, яны гавораць пра тое, што мы згубілі дэ-факта там 26 год, да, і яны не хацяць згубіць яшчэ некалькі год, да. Яны хацяць сапраўды пазітыўных зменаў. Яны не хочуць ніякага майдана, яны не хочуць ніякага насілля там, падобнага рода рэчаў, да. Яны проста хацяць, каб ім ніхто не мешаў жыць, да. Яны хацяць ствараць самі сваю будучыню, да. Тое, што, на жаль, у дзяржавы не атрымоўваецца, да. Яна не ўмее гэта рабіць, да. А людзі якраз такі, разумееце, гэтаму навучыліся. Ёсць маса прыкладаў клёвых праектаў, заможных сем'яў, людзей, якія ўладкоўваюцца добра ў жыцці, якія дапамагаюць другім людзям, валанцёрскіх праектаў. Ну, вы ж самі ўсё бачыце, да. І людзі гэта умеюць. Ну, разумееце, яны умеюць рабіць жыццё лепшым, да, штодзённае жыццё. І яны бачуць, што у дзяржавы гэта атрымоўваецца не так добра, як яны могуць зрабіць гэтае самі, да. І ім
падаецца, да, што ім не тое, каб ствараюць нейкія ўмовы, яны нават гэтага не просяць. Все, што яны жадаюць, каб ім проста далі магчымасць жыць добра, да, і гэта зразумела ж вам, гэта зразумела мне, гэта зразумела кожнаму. Гэта нават не палітычная нейкая гісторыя, да, гэта гісторыя штодзённага жыцця. Ну, калі ты разумееш, каб нешта зрабіць лепш, ну, як з гэтымі, ну, гісторыя з выбарамі, да, я нават паўдзельнічаў, дарэчы, у турме, нас вадзілі там на выбары. Не ўсіх, але вадзілі. Вось гэтага хлопца дзядзьку з галаду, якавы быў з галадоўкі, яму не далі магчымасці прагаласаваць, хаця мы прасілі за яго некалькі разоў, але нас вадзілі. Не ведаю вынікі, протакол нам ніхто не паказваў, але ўсе нашы нават бамжы з нашай хаты сказалі, што прагаласавалі за Ціханаўскага ў гэты час. І калі людзі разумеюць, што іх не паважаюць, іх меркаванне ніхто не хоча чуць, і калі яны разумеюць, што людзі, якія гэта робяць, они проста не спраўляюцца з гэтым, яны проста не ўмеюць, яны не ведаюць як, да, ну, гэта ж ўсё бачна. Гэта ж ўсё бачна, што цяжка рашыць нейкія звычайныя бытавыя пытанні, да, і у людзей ўсё большая і большая частка людзей гэта разумеюць. Але вот на вашу думку, я ведаю, вы давно вот беларускае грамадства таким чым вывучаеце, назіраеце за ім. На вашу думку, вось зараз вот дапякло нібыта, вот уже падняўся нават глыбінны беларускі народ, вот такі вот ніколі на гэта не рызыкаваў. Але вот зараз, наколькі далёка ён пойдзе, калі ўсё ж таки будуць нейкія рэпрэсіі яшчэ больш жорсткія? Вот. Ну, вы ж бачыце, рэпрэсіі жорсткія. Яны жорсткія, но яны могуць больш жорсткія. Спыняюцца. Я ехаў да вас по праспекту, не мог тут запаркавацца, пару разоў праехаў. Ходзяць людзі з кветкамі, са сцягамі, з белымі лентамі, усе ім сігналяць. На праспекце нават зараз свята. Ну, гэта... Чакаюць, пакуль войскі падыдуць да горада. Слухайце, я не ведаю. На гэтае пытанне ніхто не можа вам адказаць. А калі нешта будзе ўпэўнена адказваць на яго, то ён хутчэй за ўсё сам не разумее, што адбываецца. Да? Я не ведаю. Ніхто не ведае. Але па людзям бачна, што яны не жадаюць жыць у тым, з чым яны сутыкаюцца зараз. І, як мы бачым, кожны крок з боку ўладаў робіць толькі гэта ўсё больш зразумелым для гэтых людзей. І на мой погляд. Але я не бачу пра тое, пра што ўлада гаворыць. Да? Я не бачу ніякіх каардынацый, ні там арганізацый, там нічога. Просто людзей дапякло. Ўсё, гэта бачна. Мы з вами дзесьці год таму, можа ўжо нават болей, разважалі шукалі, намацвалі беларускую нацыянальную ідэю, так і не намацалі такую. Не намацалі у выніку. Але я да чаго? Намацаем. Яно ўсё будзе, але вот цягам усіх гэтых перадач вельмі часта гучала пра тое, што беларуская нацыя так вот яшчэ і не дафармавалася, што грамадзянскай супольнасці у нас слабая, скажем так, таксама толькі нейкія расточкі. Усе гэтыя падзеі як уплываюць на беларусаў, на супольнасць, на ўсё? Мне пра грамадскую супольнасць гаворыць цяжка, таму што гэта з паліттэхнолагамі там ці нейкімі іншымі людзьмі трэба больш глобальна і бліжэй. Я займаюся рэкламай, перш за ўсё, камунікацыі, медыа, разумееце, такімі рэчамі. Да. І я ўсё, што бачу зараз, это тое, што людзі дапамагаюць адзін аднаму. Я бачу гэтую супольнасць кожны дзень. Я тут как у Менску толькі 2 дні ці 1,5. Але вы ж самі бачыце. Я бы не сказаў, што беларусы, пад беларусамі я разумею грамадзян Рэспублікі Беларусь. Да? Я таксама, да. Я не, разумееце, не па этнічным нейкім. Да, этнічны падыход не для мяне. Да? І я лічу, што беларусы ўжо ёсць. Вы іх можаце бачыць кожны дзень, і гэта цудоўныя людзі. Яны мяне ўражваюць. Я люблю людзей, з якімі я працую, я люблю людзей, з якімі я сутыкаюся.
кожны дзень і з кім я сябрую. Чэсна магу вам сказаць, што гэта цудоўныя людзі, іх шмат, і людзей не вельмі добрых, да? Ці якія іх не так много, да? Як магчыма нам казалася, ці многім з нас казалася много год таму, да? Я лічу, што у нас, не ведаю, як гэта лепш назваць, не грамадзянская супольнасць, але супольнасць, яна ўжо існуе. І існуе, магчыма, даволі даўно, не толькі зараз. Ну, это адбылося не вось у гэты нейкі момант, да. Мне падаецца, гэта пачало адбывацца, і мы заўважылі першыя такія гісторыі, калі людзі дапамагалі падчас Хав'ера, калі дапамагалі, ну, там, раскапываць там аўтамабілі ў сваіх дварах, там, пенсіянерам, ці, ну, разумееце, да, у нейкіх бытавых абставінах, да, калі людзі збіралі грошы на барацьбу з ковідам, дапамагалі медыкам, да, гэта ўсё ёсць, гэта ўсё працуе, гэта трэба выкарыстоўваць, да, таму што людзі умеюць жыць, яны умеюць уладкоўваць сваё жыццё, да, і просто трэба даць ім спэйс для гэтага, даць магчымасці, ўсё, больш нічога не трэба. Яны гэтае жыццё уладкуюць нашмат лепш, чым нехта іншы за них. Вось да такой высновы прыйшоў гаспадар Александр, 14 сутак правёўшы у месцах. Я до гэтай высновы прыйшоў даволі даўно. Ну, я жартую. 14 сутак мне нічога не далі. Таму я сумую па людзям, якія вымушаны зараз і зараз знаходзяцца ў гэтых мясцах, і ўсім жадаю вярнуцца добрымі, з улыбкай і з добрым настроем. Далучаюся да пажадання, каб хутчэй вярнуліся ўсе, хто дзесьці беспадстаўна знаходіцца ў гэтых месцах. Александр Васілевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы.